Бягу, бягу, Топа! Ратуйце! Топа! Я на месцы! Топа, Топа, ты дзе? Янушка, вітаю, а дзе Топа? Ты тут я, ой, прывітанне! Салют! А што ты там робіш? Ну, хіба не зразумела, ой, засеў я. Засеў, Топа? Смешна вам? Ой, вельмі! Ты как потешно лапами дрыгаешь. Не перастаньце мне! Ай, дапамажыце мне! Прабач, калі ласка, Топа, зараз жа. Янушка, давай разам. Ага. Яна за Топу. Нестар за Яну. Цягнем, пацягнем, цягнем, пацягнем. Выцягнулі, вось так. Выцягнулі. Ой, ну нарэшце, бо я ўжо думаў, ніколі не выберуся. Дзякуй вам. Калі ласка, але як ты туды трапіў? Вельмі проста. Захацелася паглядзець, што ўнутры. Мне здалося, што там нешта чорненькае бялеецца, ці то беленькае чарнеецца. Ну и что там было? А нічога, гэта самае крыўднае. Ты як Вінні-Пух, толькі ён засеў з-за мёду, а ты за сваёй цікаўнасці. Ой, пакрыўдзіўся. За чаго? За праўды? Не-не-не, мне здаецца, мы крыху меру перабралі, Яначка. Думаеш? Ага, ну глядзі, мы насмяхаемся. Ён пацярпеў, напалохаўся. Трэба папрасіць прабачэння. Ну добра. Топачка! Топа, Ну чаго вам? Зноў кпіць прыйшлі? Не-не-не-не-не, мы так болей не будзем, праўда? Абяцаеце? Абяцаем. Ты даруй нам, калі ласка, а? Ну добра, дарую. Ура! Дзякуй, Топачка. А ты ведаеш, дарэчы, цікаўнасць, яна не заўсёды дрэнная рыса. Няўжо? Так. А што, бывае і добрая цікаўнасць? Бывае добрая. Ой, раскажы пра яе. Дык пра гэта ўсе ведаюць. Ні адно адкрыццё без яе не абышлося б. О, сапраўды! Калі б, напрыклад, людзі не цікавіліся законамі прыроды, то ніхто б не ведаў, што зямля формай падобная на шар. Памятаеш, ты расказваў пра гэта, Нестар? Вядома. О, а з тых, хто першым зрабіў гэта адкрыццё, увогуле спачатку смяяліся. Ого, як з мяне. Ну, прыкладна. Дык у мяне добрая кампанія. Знакамітыя даследчыкі І Топа. і Топа. А уявіце, як насміхаліся з таго, хто першым прапанаваў зрабіць кола. Ого, як увогуле калісьці жылі без яго. Так і ёсць. І кола таксама прыдумаў нехта цікаўны. Так, толькі шкада, што імя гэтага вынаходніка невядома. Вельмі даўно гэта было. А ровар? Ровар! Яго таксама не адразу прынялі. Так, адны пацяшаліся, а другія баяліся. Ровара? Баяліся? Але чаму? Ну, бо лічылі яго самай страшнай і небяспечнай машынай свайго часу. Ад ровара ўцякалі, ажно пяты блішчэлі. Вот дзівакі! А я ровара зусім не баюся. Наадварот, я вельмі люблю на ім катацца. І я. Зараз ровары амаль ва ўсіх ёсць. А ў тыя часы, калі іх толькі прыдумалі, мала хто асмеліўся на іх сесці. Добра, што зараз усё змянілася. Дзякуй тым цікаўным вынаходнікам, якія прыдумалі ровар. Так, вялікі дзякуй. І ўсім, хто зрабіў адкрыцці, бо без іх не было б ні тэлевізараў, ні тэлефонаў, ні камп'ютараў. Ні касмічных караблёў, ні тэлефонаў. Усё, хопіць, хопіць, зразумеў я. Так, надзявайце на мяне ўсё назад. Ты хочаш зноў засесці? Хачу. Але на што? Я таксама хачу зрабіць якое-небудзь адкрыццё. Вы мяне ўпэўнілі, што цікаўнасць бывае карыснай. І я таксама хачу стаць знакамітым. Але якое адкрыццё ты хочаш зрабіць? Ну, пакуль не ведаю, але спадзяюся, штосьці само прыдумаецца. Ну, надзявайце. Ну, добра. Ой. Так. А, чакайце. Што такое? Успомніў. Зараз жа мульцік пачнецца. Ну так, і што? А я яго не ўбачу. Не, не ўбачыш. Ой, што ж рабіць? О, зробім вось як. Спачатку мульцік, а потым адкрыццё. Але ж пасля мульціка трэба спаць класціся. Ты што, так спаць будзеш? Нязручна. Давай. Сапраўды. Тады заўтра, о самай раніцы. А вось гэта правільна, на свежую галаву добра думаецца. Значыць, вырашылі. Запускайце мульцік. Запускаем. Запускаем! Глядзі. Ну што, хадземце рыхтавацца да адпачынку. Ух ты, малайчына Топа, ужо і нагадваць не трэба. Гэта ён хоча добра выспацца перад тым, як адкрыцці рабіць. Ведаеш што, Топачка? Што? А я таксама магу быць вынаходніцай. Няўжо? Магу, магу. Ой, вось заўтра і разбярэмся. Не спрачайцеся, а хутчэй развітвайцеся. Добрай ночы, дзяўчынкі і хлопчыкі. Да пабачэння, сябры! І цікавых прыгод у снах. Бывайце. Доўгі дзень, цёплы дзень, адплывае за аблокі. Сіні цень, сонны цень, адпаўзае ў кут далёкі. Збеглі зайкі ўсе ў лясы, змоўклі птушак галасы, і буслы ў гняздо схавалі свае доўгія насы. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Пакрысе на расе потухаюць зоркі сплюшкі, гулі ўсе, казкі ўсе, пахаваны пад падушкі. Спяць і мышкі, і стрыжы, спяць машыны ў гаражы. Ты таксама каля мамы ціха-ціхенька ляжы. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, разам з намі засынай. Баю-бай, баю-бай.